Шановне господарство, вітаю вас на черговій зустрічі, на черговій розмові про едукацію. І сьогодні наша соразмовця Юлія Некраш, наставниця білоруської мови і літератури з Мінську. Мене звуть Катерина Куксо, і у нас є приблизна година, щоб побачити едукацію, те, що відбувається у едукації з пункту глядження Юлії. І, певна, Юлія шмат відома у Білорусі тим, що вона той чоловік, який ініціював проєкт про переклад книги Бонстіков і про те, що книга про міфи і легенди Білорусі вийшла так само на білоруській мові, окремя русської, була видадена накладом у 10 тисяч екземпляров, попала у шматлікі крами країни. Юль, розповідіть, калі ласка, про гэтий проєкт, як воно було? Привітання, Катерина. Привітання усім, хто до нас долучився. Вельми рада тут бути з вами і ще раз говорити. Що дотичиться Бонстікова, історія, яка у цілому трималася, то це була ініціатива дітей. Завжди хотілося, щоб сумні уроки перекладу тексту з російської мови на білоруську мали такі компетентності підтекст во всім гэтым, і каб дзеці усвідамлялі значнасць таго, што яны робяць, наколькі яны змогуць гэта потым выкарыстоўваць, прымяняць у сваім жыцці. Бо для мяне вельмі важна, каб дзіця усвідамляла сваю дзейнасць. І як толькі яно пачынае гэта рабіць, то сам фармат, сэнс урока мяняецца і адчуванне сябе як настаўніка ў тым ліку. І увесь час тексты подбирала цікавыя, старалася шукаць тексты, якія б закранулі вучня і выклікалі ў іх такі эмоцыйны, нейкі правільны успрыманне таго, што яны хочуць перакласці на беларускую мову. А галоўнае, навошта яны гэта будуць перакладаць на беларускую мову. І так атрымалася, што на адзін з урокаў я вось гэта кніга трапіла, дарэчы, яе самі дзеці прынеслі, бо ў гэты час мы вывучалі яшчэ і міфалогію на уроках літаратуры. І гэта была прапанова дзяцей. Давайце мы будзем перакладаць на уроках. Калі я сказала, што будуць урокі перакладу, давайце мы будзем перакладаць гэтыя тэксты, бо гэта не натуральна. Гэта слова так прагучала з вуснаў шасцікласнікаў, што мяне моцна гэта закранулася. Праўда, гэта не натуральна. Не натуральна перакладаць нешта цікавае? Не натуральна, калі гісторыя міфаў і легенд Беларусі на рускай мове. А. Так сказалі дзеці. Я з імі пагадзілася, сказала, канешне, мы можам усё змяніць. Мы можам змяніць гэтую сітуацыю, зрабіць так, каб яна стала натуральнай. І гэта было некалькі такіх момантаў на уроку, дзе мы папрацавалі, эфектыўна папрацавалі, узялі некалькі тэкстаў для розных варыянтаў. Але дзецям гэта так спадабалася, што прыйшлі восеньскія канікулы, і яны сказалі, што давайце мы прадоўжым гэтую работу, давайце мы ўсё ж такі завершым гэтую кнігу і зробім сваю кнігу, каб яна была беларускамоўнай. Я сказала, што гэта можна прадоўжыць, і мы падтрымалі гэта, чалавек 8 да нас далучылася з шасцікласнікаў, мы працавалі ў школьнай бібліятэцы. Канешне, ім захацелася ілюстрацыі таксама зрабіць да гэтай кнігі, і я маю найкаштоўнейшую рэч, гэта вось гэты рукапісны варыянт Бонстіков беларускамоўных з малюнкамі дзяцей. Гэта для мяне значна больш важна і значна, чым той наклад 10-тысячны, пра які мы гаварылі ўжо. Атрымалася так, што дзеці зрабілі такую грунтоўную работу літаральна за 2-3 дні. Я не магла іх са школы проста адправіць дадому. У мяне была праблема 8 гадзін вечара, і бацькі тэлефануюць, дзеці не елі гэта канікулы, як быць і што рабіць. Вось, і была праблема іх выправіць са школы, настолькі моцна захапіліся гэтым. Гледзячы на іх, я разумела, што немагчыма проста гэта ўсё пакінуць. Я бачыла, з якім захапленнем яны гэта рабілі, і я напісала пісьмо кампаніі «Еўрагандаль». Просто падзякаваць за тую кнігу, якая ўжо была, пра тое, што яны зрабілі там гэтыя элементы дадатковай рэальнасці, і дзецям гэта вельмі падабаецца, што класна было б, каб гэта з'явілася ў нашых кнігах нашмат больш. І тут жа атрымала адказ, ліст, што з прапановай, калі ў нас мы гатовы прадставіць ім пераклад, яны гатовы зрабіць гэта па-беларуску. Ліст быў вельмі кранальны, таму што кіраўніцтва гэтай кампаніі вельмі доўга спрачалася наконт выхаду гэтай кнігі. І ў іх стаяла пытанне аб тым, каб выдаваць яе па-беларуску.
Конечно. Да. Але як потым адказалі мне, гэта было выключна камерцыйнае рашэнне, бо іх досвід, які і там аналітыка, якую яны праводзілі ў першую чаргу ў рэгіёнах, на той час паказала негатыўнае стаўленне да беларускай мовы ў рэгіёнах асабліва. І гэта было камерцыйнае рашэнне друкаваць яе на рускай мове. І калі мы можам прадставіць ім за некалькі дзён пераклад, то яны зробяць гэту кнігу па-беларуску. А вы заглядзіце, вось гэтая гісторыя, мне зачапіла фраза пра усведамленне вучнікамі сваёй дзейнасці. Мне часам здаецца, ну, нейкае ўражанне, што дзеці такія перагружаныя, яны шмат што робяць, але не заўсёды усведамляюць, што яны робяць. І часам яшчэ адзін чарговы праект, гэта ўжо тое, што не хочацца рабіць. А як вы ўключаеце дзяцей у праекты так, што не вы іх вядзіце за сабой, а што яны вядуць вас за сабой гэтым? Ведаце, гэта вялікая ўдача вельмі, вы злавіць гэта ухвалю для того, каб уключыць дзяцей у праект. На самай справе не кожны праект будзе мець фінал. І аднаму выцягнуць у школе праект, гэта дастаткова складана. Адсюль выходзіць іншае пытанне, да, і выходзіш зусім на іншую тэму пра тое, як супрацоўнічаць з калегамі для того, каб праект быў удалы. Бо праект сам па сабе, ён мультипрофільны. І там трэба веды па розных прадметах прымяняць. І каб гэта атрымалася, то над праектам абавязкова павінен працаваць не адзін чалавек. Больш таго, прыходзіць такі час у рабоце над праектам, што твой ресурс заканчваецца настаўніцкі. Ты, сутыкаючыся з перашкодамі, з рознымі цяжкасцямі, у нейкі момант пачынаеш тухнуць, а ты павінен гарыць абавязковым, бо ты прыкладам з'яўляешся для сваіх дзяцей. І круто, калі ёсць чалавек побач з табой, з настаўніцкага асяроддзя твой калега, які падтрымае, скажа, не, мы будзем рушыць далей. Не гаснуць, ты можаш пайсці там адпачыць крышачку, але мы будзем гэта рабіць. Мы яго абавязкова завершым і яго даробім. Дзецям гэта патрэбна эмацыйная падпітка, ім патрэбна гэта куратарства, і іх накіроваць абавязкова патрэбна, асабліва калі гэта вучні 5-6 класу яшчэ. Яны не маюць такога вопыту. З пачатковай школы яны не прыходзяць з такім вопытам. А якія ёсць вашы такія лайфхакі, як самому не згаснуць, як падтрымліваць вось гэты ўзровень энергіі ў сабе, калі нешта робіш? У рабоце над праектам? Ну, напрыклад, так. Ці ўвогуле ў настаўніцкай дзейнасці, ну, як давайте, не патухнуць? Ну, давайце, будзе два пытанні, да? Што рабіць, каб не перагарець з праектамі? Ну, я ўже сказала, што абавязкова павінна ў цябе быць аднадумцы, і ты адзін у гэтую не ўваходзь нават. Пайсці аднаму ў гэтую справу, гэта трэба мець немаверна нейкую сілу, там, дух, энергію для таго, каб выцягнуць і сябе, і дзіця, і не адно дзіця, а цэлую каманду. Тут трэба такіх навыкаў мець вельмі многа, і таму адзін нават не ўваходзь. Шукай сабе аднадумцаў, людзей, якія табе будуць блізкія па гэтай тэме, якія змогуць дапамагаць, падтрымліваць, замяніць цябе ў любы момант, таму што розныя бываюць сітуацыі. І тады атрымаецца. Гэта камандная работа, адназначна. А што касаецца, вось каб не загарыць, да, як настаўнік, то, ведаеце, павінна быць другое жыццё. І ўмець трэба за сабою на працы зачыніць дзверы ў нейкі момант і пакінуць тое, што на працы там. Ты павінен быць, скажам так, у нейкім іншым аспекце адчування сябе як чалавека, не толькі як настаўніка. Бо ты настаўнік усюды дома, на рабоце, ў электрычцы, дзе б ты не быў, ты усюды настаўнік, бо цябе знойдуць, дастануць па ўсіх месенджерах і тэлефонах, і не толькі. Вось, то класна, калі ёсць такое, што ты там сам, месца, дзе ты толькі сам, дзе ты не настаўнік, а ты, напрыклад, там танцор. А як вы для сябе выбудоўваеце вось гэтыя межы? Бо, напрыклад, месенджеры, яны паўсюль, яны заўсёды, да? Ці ёсць у вас, не ведаю, ціхі час для месенджераў? Ёсць, да, канешне, ёсць. 2 гадзіны перад сном, адназначна, тэлефон у рукі не браць. Так, і гэта для мяне такое вось рашэнне. Літаратура, адназначна, шмат чытаю. І як гэта не дзіўна, мне патрэбна адзінота. Мне патрэбна адзінота. Адзінота ў тым плане, што я зачыняюся дзесьці там у асобным пакоі, вось проста ад сям'і, ад сваіх дзяцей, ад мужа, ад работы. Я займаюся выключна тым, што мне хочацца, што мне падабаецца. Большасці свае чытаю. Просто чытаю, альбо гляджу нейкі фільм, і потым рэфлексую. І мне дастаткова 2 гадзіны на тыдзень для таго, каб мой ресурс быў зноў поўны.
А бывает так, что вы переключаетесь на нечто позашкольное, але школьные думки все одно приходят, приходят и приходят. Это круто, Катя. Это вельми круто, потому что, дякуючи тому, что ты переключаешься на позашкольное, ты потом, когда ты уже отпочил, и твой организм отчувает, а ты еще не усведомляешь этого, или организм уже снова готов вернуться до этого, идеи приходят сами. Ну так. И так. Оно так выстреливает, и мгненно ты можешь глядеть фильм или читать некую книгу, и это выстрел, и ты отчуваешь, что вот это то, что ты можешь мучить без этого вот зараз отпочинку, выношиваю себе там несколько тыдней, а оно вот. И тогда ты сядаешь, и там до 4 годин ночи можешь написать какой-нибудь урок для дорослых, там, цікавый урок для детей. А як вы знаходите вот это питание? Ну, у вас неяк записаны, какие мусят выношиваться, ці... это нечто ну, такое это можно у моего мужа такое питание ему задать, потому что я сплю с нотатником под ложком. Так бывает часто, что мне нечто приходит в снах, некие такие заявляются абсолютно нереальные идеи. И, ну, вот, например, когда мы с мужем будовали свой дом, то проект этого дома я намалевала у 3 годины ночи, прочнулась, и вот проект сам, где я что повинна размещаться, там не у тым в сэнсе проектаў, а просто вось размяшчэнне пакоя. Мы доўга з мужам пра гэта спрачаліся. І ў рэшце я прачнулася ў 3 гадзіны ночы, намалявала там за 40 хвілін, ён мне прысніўся. І да 6 чакала, вось, калі ён прачнецца, каб яму хочацца сказаць. Ну, прыкладна, гэта так і было. Вось. І многія ідэі настаўніцкія, прафесійныя, прыходзяць менавіта вось так, позна, ўвечары, у сне, і я раніцаю схопліваюся, там і магу сесці і хутка адразу запісаць. Вось, што, якая ідэя мне прыйшла? Бо яна страчваецца за дзень, яна стіраецца. Ну, то бок заўсёды быць з нататнікам. Абавязкова, ці хаця б на тэлефон нагаварыць. І часам, калі потым пераглядаеш, ці переслухоўваеш, вось тое, што ты запісаў, яно можа здавацца смешным, яно можа здавацца недарэчным, а можа просто чакаць свайго часу, год ці два, а потым думаеш, так, вось гэта прыйшоў час гэтага. А вы у гэтым сэнсе тэхналагічныя, ну, то бок ёсць 10 мабільных прыкладанняў, каб усё сістэматызаваць, і дастаткова проста алоўка і, ну, і нататніка ў тэлефоне, як у вас гэта працуе? Ну, сказаць, што я у такім вось плане тэхналагічным я не зусім зразумела пытанне, ці карыстаюся я. Ну, напрыклад, Google календар. Ёсць у настаўнікі, у якіх ёсць Google календар, праграма для распазнавання гаворкі, напрыклад, праграма. Гэта ўсё ёсць, гэта ўсё выкарыстоўваю, стараюсь максімальна эфектыўным у гэтым плане быць, таму што ты просто не паспяваеш за часам. Ты павінен быць настолькі мультизадачным у школе, дома, ва ўсіх сваіх амплуа, сацыяльных ролях, якіх ты ёсць, каб быць паспяховым. Бо для мяне, напрыклад, важна быць паспяховым. І ну, в моїм житті в цілому, не тільки у професійній діяльності. Бо коли я прийду до своїх учнів і буду, не буду нести, ось демонструвати з собою цей поспіх соціальний, не будуть мені вірити. А растлумачце ваше розуміння поспіху. Поспіховий наставник – це про що? Це хто? Який? Щасливий чоловік. Он счастливый, разумеется. Коли чоловік просто щасливий у плані роботи, сім'ї, сябров. Здоровье. То бок счастье – это такая гармония. Гармоничность. Это да? Гармония, да. Когда ты знаешь, вот, сколько отсотков ты можешь выдатковать на работу, на семью, на детей, на саморазвитие, и ты вот знаешь себе этот баланс, и стараешься у им находиться, не гублять его, и демонстрировать его детям. Бо, ну, дети любят поспеховых людей, дети любят пригожих, незамученных наставников, которые усмехаются. І які, скажем так, дораць ім пазітыў, нейкі свет нясуць, і яны рэагуюць на такіх людзей. А ці ёсць у вас нейкія колькасныя паказчыкі поспеху, да, там, не ведаю, колькасць пераможцаў, сярэдні бал, ці гэта хутчэй па самаадчуваннях? Я шчаслівая, я паспяховая, ці патрэбны нейкія там, ну, не ведаю. У мяне ёсць вучні, якія зрабілі вельмі сур'ёзныя такія кар'ерныя. Кар'єрний рост, і я недостатково поспіховую, причому многі з них узгадували мені як наставника своєї білоруської мови, літератури, і це траплялося мені в соціальних сітках. Я ніяк це особо не популяризую, тому що
Гэта ў першую чаргу іх заслуга. Я лічу, што гэты чалавек сам сябе зрабіў. Мне вельмі прыемна гэтае слова ўдзячнасці ад іх. Але мне вельмі сумна, што большасць з іх з'ехала за мяжу і там сябе рэалізавала. Вось ад гэтага мне вельмі сумна. І калі ўсё ж такі ў нас ёсць такі нейкія зместасункі, то я кажу, весь час вяртайцеся сюды. Прыязджайце, вы тут патрэбны, вас тут не хапае. Давайте вернемся до вот этой идеи с нотатниками и с творчеством. Мне вельми цікавить история про творчество наставников, и для меня это такое, ну, покуль что незразумелое пытание. Вот, например, есть певная колькость наставников, якія там с дзяцінства вельми творчие, у школе яны вельми творчие, яны мають шмат идей. Есть наставники, якія про себе кажут, что, ну, я не вельми творчий человек, ну, и магчыма, это так само, ну, такая позиция. Як вы лічыце, ці мусіць настаўнік развіваць сваю творчасць, ці гэта ўвогуле магчыма, ці проста ў школе мусіць быць розныя людзі, і гэта нармальна, і кожны там неяк сам сябе рэалізуе праз розныя. Вось як гэта? Ну, вось версія пра тое, што ў школе могуць быць розныя людзі, да, я ўжо чула яе неаднаразова, і гэтую гісторыю я чую вельмі многа менавіта ад дырэктараў школы. Што мне патрэбны розныя настаўнікі. Настаўнікі, якія будуць даваць адкрытыя ўрокі, настаўнікі, якія будуць там лістоту прыбіраць з дзецьмі, настаўнікі, якія рамонты будуць рабіць, збіраць грошы на мэблю і гэтак далей. Што датычыцца мяне, то я для сябе вызначылася, які ёсць я настаўнік, і знайшла сваё месца ў школе. І у мяне было вельмі многа свабоды, і ёсць, разумееце? І вось гэтая свабода, мая ўнутраная свабода, маё адчуванне таго, што я раблю, маё усведамленне сябе ў ролі настаўніка, маё месца ў жыцці дзіцяці, роля ўдзелу бацькоўскага ва ўсім гэтым, давала мне гэтыя магчымасці для творчасці. У мяне хапала на гэта энергіі. Разумееце, я не думала пра нейкі такія дробязі ў плане там рамонту кабінета. І гэта, дарэчы, ён мне ніколі не быў адрамантаваны. Мне просто на гэта не хапала. І мне не хацелася пра гэта думаць. Мне гэта не цікава. Я лічу, што кабінет можа адрамантаваць там, не ведаю, і нехта іншы. Разумеце, я такая крыху наглаватая, можа быць, у гэтым плане. А то бок, як бы вы сябе тады апісалі сваю ролю? Я настаўнік, які што? Ну, то бок, ёсць настаўнікі, якія прыбіраюць лісці з дзецьмі, а я настаўнік, які... Не, все настаўнікі класныя, так я не пагаджуся, да. Кожны настаўнік, гэта ў любым выпадку творцы, магчыма, зараз ён знаходзіцца ў такім стане, што яму зручней пайсці прыбраць лісце з дзецьмі, чым... зрабіць нешта такое, вось, што выдаткавала б яго энергіі, там, творчасці, запатрабавала ад яго звыш таго, што ён робіць штодня, выйсці з зоны камфорту, для якой ён прызвычайны. Бо мне прасцей зрабіць гэта, чым гэта. Вось, і я для сябе такі рабіла выбар заўсёды, што лёгкіх шляхоў мы не шукаем, і лепш цяжка, але цікава, чым проста, але сумна. Так было заўсёды яшчэ са школьных гадоў. Але не хачу ні ў якім разе пакрыўдзіць настаўнікаў, якія там не выдаюць па тры ўрокі на месяц адкрытых, і ўсе яны такія, што гэта проста там... феерія, так, да, і праводзіць яшчэ там нейкія майстар-класы і ўсё астатняе. Ні ў якім разе, не. Я ўвогуле чытала такое меркаванне, што класны адкрыты урок, сярэднестатыстычны настаўнік можа нарадзіць прыкладна раз на 4 гады. І гэта павінна быць у яго нейкая такая зрэлая, ўнутраная такая яго патрэба ў гэтым. Вось. І настаўнікі патрэбны розныя ў школе. І я хачу сказаць, што дзіця і дзеці, вось яны выбіраюць сабе настаўнікаў, кожны знойдзе свайго настаўніка. Вось так атрымліваецца, што вучань знойдзе сабе свайго настаўніка. І гэта здорава, што мы розныя. Што кожны вучань усё ж такі зможа знайсці свайго настаўніка, ці ёсць вучні, на якіх, ну, не звяртаюць увагу амаль усе і не вельмі імі цікавяцца. Ну, то бок неяк не сайшлося. Вучні, канешне, такія ёсць. Такіх вучняў вельмі многа. Калі гаварыць вось пра дзяцей, то гэта такая вельмі балючая для мяне тэма, бо тут вельмі моцна б'е сістэма ацэньвання, да, адзнакі вось гэтыя па дзецях. І, ну, як майго малайчына, ты супер. Ты напісаў сёння дыктант з 12 памылкамі.
И гэта так класна, бо ў цябе мінулы раз быў 22. Ведаце, мог гэтага мала, таму што яго як быў адзін бал, так адзін застаўся. І вось гэта, ну, для мяне гэта самая балючая кропка на сённяшні момант у школе. І за гэтых дзяцей вельмі моцна баліць. А ці былі б вы гатовыя да без, ну, да без знакавай сістэмы, калі ў Беларусі ўвогуле не было падзнакаў? Ці было б гэта лепей, на ваш погляд? Калі б мы не ставілі на уроках адзнакі? Так. Канешне. Я была б да гэтага гатова. Для мяне гэта мукі. Ставіць адзнаку. І я заўсёды баюся быць неаб'ектыўнай, заўсёды мне заўсёды здаецца, што ну, лепш завысіць, чым недаацаніць дзіця. Але я хачу гаварыць пра тое, што вось без адзнак, да, гэта адзін момант, але не без ацэнкі ні ў якім разе. Mm-hmm. І вось мы можам наставіць там вельмі шмат адзнак, я гэта часта бачу, што многа адзнак, яны стаяць. Але дзіця па сутнасці не атрымала ацэнкі дзейнасці сваёй на уроку. Яна ўбачыла бал, а за што дакладна нават не разумее. І дома прыходзячы ў школу, са школы бацькам не можа растлумачыць. Бацькі яго там дапытваюцца. Я кажу, я не ведаю, чаму мне тут 8, чаму мне тут 4, разумееце. Вось гэта, канешне, ну, гэта вельмі балюча. І пра гэта, мне здаецца, можна гаварыць так асобна, вельмі сур'ёзна разглядаць гэта пытанне, таму такого сходу я адказу не дам. Але калі б мне далі такую магчымасць, сказалі, заўтра ты не ставіш адзнак. Я была б, мабыць, самым шчаслівым чалавекам на свеце. Ёсць такое меркаванне, што адзнакі больш для бацькоў, чым для вучняў, і вучні прыносяць гэтыя адзнакі бацькам, ці часта ёсць такія размовы з бацькамі пра адзнакі, ці ёсць размовы з бацькамі не пра адзнакі, а пра нешта, ну, па-за межамі гэтага. Як увогуле у вас адбываецца ўзаемадзеянне з бацькамі? У нас? У мяне. У вас як, ага. Як у нас? Ну, работа з бацькамі гэта адна з самых такіх вельмі важных і вельмі значных для мяне момантаў. Я, мабыць, першы год, як калі я ўзяла класнае кіраўніцтва, я з бацькамі працавала значна больш, чым з дзецьмі. Таму што мне патрэбна было ім вельмі многа растлумачыць, расказаць. Сістэма змянілася з таго часу, калі вучыліся бацькі ў школе, і многае змянілася, і многія бацькі ўспрымалі такую сітуацыю, што калі іх дзіця вучыць не так, як вучылі іх, хто вучыць неправільна. І тут нейка павінна быць трывога абавязкова, і нешта трэба бацькам умешвацца ў гэты працэс, нешта рабіць і гэтак далей. Таму з бацькамі я працавала вельмі многа і праводзіла для іх самыя розныя майстар-класы, менавіта для бацькоў, для таго, каб яны зразумелі, што адчувае сённяшні вучань у школе, як ён сябе паводзіць, што ён перажывае, калі ідзе дадому з адзнакай, і як павінен сябе паводзіць бацька, маці, калі дзіця прыходзіць са школы, што пытацца, пра што гаварыць, і якія рабіць вынікі, калі адзнака нізкая, як дзейнічаць, як размаўляць з настаўнікамі. Вось пра гэта ўсё я размаўляла са сваімі бацькамі і размаўляю пастаянна, за што яны дуже ўдзячныя. Яны кажуць, што вы для нас адкрылі вось гэтую тайну адукацыі ў школе. Гэта ж вялікая тайна. Разумееце? У школу бацькоў не пускаюць, асабліва зараз. У нас кругом ковід. І калі бацькі мусяць туды прайсці, прарвацца, пагаварыць з настаўнікам, ні ў якім разе гэта рабіць нельга. А калі ты хочаш пагаварыць з настаўнікам, ты павінен гаварыць з ім у прысутнасці дырэктара. І ні ў якім разе не сам насам. І што за пытанні ты будзеш задаваць? А ў нас вось ёсць бацькоўская субота, і ты толькі тады можаш прыйсці. Разумееце, вось гэта нейкая такая недарэчнасць жыццёвая, калі мы робім агульную справу усе разам. Настаўнік, адміністрацыя, бацькі, мы ўсе зацікаўлены ў тым, каб у выніку ў нас атрымалася адукаванае, паспяховае дзіця, каб яно знайшло сябе ў гэтым жыцці і, ну, атрымала прафесію, рэалізавалася. І раптам атрымліваецца так, што кожны цягне ў свой бок коўтру, і гэта неправільна. Гэта трэба адкрываць, рабіць празрыста. Чым больш мы з бацькамі будзем супрацоўнічаць, чым больш празрыстым будзе працэс адукацыі, адукацыйны працэс для бацькоў, тым лягчэй будзе потым карэктаваць нейкія моманты з дзецьмі. А ці ёсць у вас нейкія такія прыклады крокаў, як, ну, данесці вось гэтую каштоўнасць, што мы ў адной лодцы, што мы не канкуруем, а плывем разам, як, ну, як адбудаваць вось гэты давер у супрацоўніцтва, вось нешта, мабыць,
1, 2, 3, это так не працует. Ну, по-перше, треба демонстрировать зацікавленность свою тем, что ты сапраўды для себя важна гэтае дитя. Да? И калі бацькі приходят на бацькоўскі сход да мяне як да класнага кіраўніка, ці приходят просто поговорить як з настаўнікам, то я мушу ему в першую чергу сказать, что мы зробим с вами абсолютно одну справу. И калі вы мне зараз выкладаете свою проблему, я постараюсь ее принять и рашить. Я зраблю все магчымае, что от мяне залежить у гэтай ситуации. Я упэўніваю их на 100% тым, что я готова с вами менавіта супрацоўнічаць. Я ни у яким разе не буду конкурировать и говорить, что я тут наставник, и я прошаю, и я все, бо батьки нашмат больше ведают про свое дитя. И, может, они мне могут сказать такое, что мне потом да поможет в дальнейшем, как навучание с ним наладить. Это первое. И коли я не разумею, что ты затекавленный, неравнодушный до дитяти, я не готовая на многое. Яны просто готовы на ўсё для гэтага. Гэта першае, усталяваць гэты давер. Па-другое, ты яго павінна апраўдаць, сказаць, што ты гатовы. Гэтага мала. Ты, мой хорошы, павінен выдаткаваць час на гэта дзіця, абавязкова. І калі вы дамовіліся, што вы некія хібы там будзеце запаўняць, выпраўляць, карэкціраваць, то трэба стрымліваць тое, што ты сказаў. Трэба трымаць свое слово. А гэта зноў жа выдатковае наш час. І вось яшчэ адно правіла, калі ты не можаш, не абяцай. Только для того, как от тебя отчапились. Не хлусь. Давай как конкретную ситуацию описывай так, как есть, называючи слова, вот такие, какие ты можешь подобрать, как это не была такая гульня, ведаете, с подменой понятия. Вот. И ну, мы все люди на неким таким интуитивном уровне отчуваем щирость, цікавленасць. Mm-hmm. Калі приходять батьки, яны приходят для тебе у большинстве своих с проблемами, не с претензиями. А калі нават гэта претензія, то можна высветліць, у чым яна заключается, і разобраться далей, каб гэты разблытаць гэты клубок і не допустить ніяких таких уже конкретных там ситуаций, дзе уже размова не ідзе. А вы у гэтых сітуацыях дзейнічаеце па інтуіцыі, ці выкарыстоўваеце нейкія тэхналогіі, псіхалагічныя тэхнікі? Ёсць, канешне, некалькі такіх момантаў. Я думаю, што зараз можа і бацькі мае глядзяць запіс гэтай перадачы, таму вымушана буду раскрыць такія свае сакрэты. Да? Па-перше, ніколі не крытыкаваць. Бо калі бацька ці маці прыходзіць да цябе, для іх дзіця гэта найвышэйшая каштоўнасць. І некую такую крытыку, вельмі негатыўную, адразу з гэтага ні ў якім разе не пачынаць. Трэба распавесці абавязкова пра плюсы, які ён класны, які ён унікальны, а потым з'яўляецца, але і што трэба з гэтым рабіць? На, для того, каб ён стаў яшчэ лепшы, ён так цудоўны ў вас. Mm-hmm. Але трэба зрабіць гэта, каб ён проста быў ідэальным. Вось. І калі бацькі становяцца тваімі паплечнікамі, гэта такая моц, гэта такая сіла, гэта такая энергія, мяняецца дзіця, і мы разам робім адну справу, але зноў ж пра пытанне часу, на што гэта ўсё трэба выдаткаваць, бо ты павінен некаторы час трымаць з бацькамі вельмі цесную сувязь, асабліва з тым вучнем, з якім ёсць праблемы, для таго, каб рабіць адну справу, сесці ў гэту адну лодку, паплыць, і не толькі на словах, а на справах. І потым гэта ўсё ну, як бы становіцца на сваё месца. І яшчэ, што вельмі важна, важна зрабіць так, каб бацькі дома ні ў якім разе не дапускалі выразу такі, што ой, да гэты настаўнік, ой, да ладна, там такі настаўнік. Вось такое часта вельмі чую, бо я сама маці, і ў мяне дзеці, і я чую гэта на бацькоўскіх сходах, там у сваіх такіх, вось ведаеце, бацькоўскіх чатах. І яны даносяць гэту інфармацыю дзецям і фармуліруюць ацэнку. Ну, то бок, што настаўнік нейкі неўдалы ці... Так, што вось бацькі фарміруюць загадзя, што ў іх там нейкі недонастаўнік, і настаўнік ужо там выжыльвайся як хочаш, хоць да нябёсаў прыгай, але калі бацькі сфарміравалі ў дзіцяці вось гэтую пазіцыю, што ў яго недачалавек, недонастаўнік, то і дзіця будзе так успрымаць, гэта вельмі важна. І вось тут трэба працаваць з бацькамі ў гэтым плане. А што калі, ну, ёсць пэўныя падставы, што бацькі не давяраюць настаўніку, напрыклад, настаўнік, ну, сапраўды робіць нешта не тое, вот. І вось як быць у такой сітуацыі? Мяняць настаўніка.
Ну, але калі ты там не ведаю сёмым класе, у цябе ёсць настаўніца, не ведаю фізікі, якая табе не падабаецца, ты не заўсёды можаш прыйсці да дырэктара і сказаць: "Дайце нам новага настаўніка так. па гэтаму". Так, калі ты ў сёмым класе, то так, канешне. Тут трэба выпрацаваць правільныя адносіны. Калі, ведаеце, ёсць такія настаўнікі, да якіх рукайся не адчыніць. Сярод маіх калег ёсць, на жаль, таксама такія, і як бы я не старалася наладзіць вось працу сваіх бацькоў з гэтым настаўнікам, з якім у нас найбольшыя цяжкасці ў плане менавіта ацэньвання дзяцей, адзнак, не атрымліваецца, ну, не атрымліваецца ніяк, разумееце, там такая пазіцыя, што ўсё, я ўсю сваю работу зрабіў, я вам адзнак наставіў, на сённяшні момант гэта такія адзнакі, выправіць адзнаку няма, права на памылку няма, ну, вось так. І тут выйсці такое, узважыць, наколькі гэта плюсы, мінусы шукаць, і калі ўжо зусім немагчыма, і ты разумееш, што гэта ўплывае на псіхічнае здароўе твайго дзіцяці, на твой стан і ў цэлым на яго сістэму каштоўнасці жыццёвых і можа неяк далей негатыўна адбівацца, то, канешне, трэба мяняць і школу, і мяняць настаўніка, забіраць дзіця. А калі гэта адзін з настаўнікаў, які вось такі вось, пры гэтым веды ён дае, але вось, ну, тут грунтоўна праходзіцца па самаацэнцы дзіцяці, то, пэўна, трэба, ну, неяк выпрацаваць дома да гэтага правільнае стаўленне, каб дзіця разумела, што гэта ўсяго толькі адзнака, ці гэта проста такі чалавек, разумееце, што па жыцці такія людзі таксама будуць сустракацца, і мы не можам на яго такі шкляны калпачок апрануць і ад усяго гэтага яго абараніць, і вось, як бы нам бацькам гэта не хацелася, мы гэтага не зможам зрабіць. А вось, як вы лічыце, якая колькасць бацькоў, напрыклад, наадварот, не вельмі цікавіцца адукацыяй дзіцяці? Ну, то бок, ёсць такі выраз, невысокі запыт на адукацыю. Да? Вось, як працаваць з такімі бацькамі? Ведаце, тут пэўныя даследаванні павінны праводзіцца. Я не магу сказаць, якая гэта колькасць, бо я, скажам так, працую ў рафініраваным класе. Гэта клас паглыбленым вывучэннем замежнай мовы, і туды ішлі дзеткі з высокім балам 9-10 пасля пачатковай школы. Усе вельмі матываваныя, і бацькі зацікаўленыя ў тым, што адбываецца. Але ж я працую ў другіх класах, да, калі гаварыць пра сваіх бацькоў і пра свой клас, і класны кіраўнік. Але ж калі гаварыць пра другія класы, дзе даводзіцца самымі розным звычайныя, непаглыбленыя навучаннем, то, ну, мне часам складваецца такое ўражанне, што да, бацькі, такая камера захоўвання дзіцяці, школа. Такое ўражанне складваецца. І дзеці там проста знаходзяцца. Нагадаю яшчэ раз, што ў тых, хто прысутнічае на сустрэчы, ёсць магчымасць задаваць свае пытанні. Я іх пабачу на Ютубе ці на Фейсбуку. Вось, у мяне ёсць пытанне, магчыма, крыху з іншага пункту гледжання. Вось, напрыклад, ваша гісторыя з перакладам, як вы казалі, што вы прынеслі на урок, нават дзеці прынеслі на урок кнігі, там, якія выходзяць па-за межы падручніка. Вось у мяне ёсць такая ідэя, якая мяне крыху бянтэжыць, пэўна, вось гэты дыктат падручніку. Я часта чую ад настаўнікаў, што вось дзеці спісваюць гатовыя дамашнія заданні да падручніку, ўсё ўжо зроблена, таму не зразумела, што рабіць, і калі ты кажаш, ну, ёсць жа рэчы па-за межамі падручніка, яны кажуць, што не, мы мусім працаваць толькі па падручніку. Вось як вы абыходзіцеся з падручнікамі, і ці не страшна вам выходзіць па-за межы, і як гэта потым са справаздачамі працуе? Што датычыцца падручніку беларускай мове, то мне тут толькі слова ўдзячнасці хочацца сказаць тым, хто іх складаў, таму што гэта новыя падручнікі 19 і 20 года, падручнікі класныя, падручнікі з цікавымі тэкстамі, падручнікі вельмі скамплектаваныя талкова, і ведаеце, там яны так разлічаны, эрганамічныя такія, яны разлічаны вось на тыя заданні і практыкаванні, які там ёсць, вось ты якраз такі за ўрок з дзецьмі паспяваеш папрацаваць, плюс яшчэ калі добры тэмп работы, і гэта такі моцны клас, ты у цябе яшчэ застаецца тое, што дазваляе выйсці па-за межы. Гэта першае, што сітуацыя з падручнікамі ў нас значна палепшылася за апошні час, і гэта вельмі радуе. Па-другое, што датычыцца таго, вось наколькі настаўнік абмежаваны ў гэтым плане, да, то я хачу сказаць, што за 16 гадоў работы ў школе я не сутыкнулася ніводнага разу з тым, што мне нехта там падчас адкрытага ўрока ці нейкага
мероприемства, сказал, что вы ведаете, а вы там практикование не с подручником брали на своем уроку. Мне никто такой слова я николи не робил. И я увогуле с этим первый раз утыкаюсь, что наставник повинен працевать только с подручником. Ну, а домашнее задание, например? Домашнее задание – это увогуле такая тема, якая не про меня, мабуть, бо... На что оно, это домашнее задание, коли вучень так тебе 9 баллов мае, там, скажем так, умовно, и он сегодня на уроку был вельми эффективный, столько всего зарабил, и вот еще раз ему отпрацовка этого навыка правописания с назовниками, коли он это зразумел про 5 хвилин твоего урока, и зарабил все верно, все правильно. И я ему снова же буду задавать там это практикование, да, для того, как только оно было, то для меня вот это некое такое... когнитивный диссонанс у меня выкликает. И у меня есть такая речь, как сертификаты вызволения домашних заданий, особливо вышними, которые написали тематичный контроль, контрольные работы на девятки, на десятки. Я их просто вызволяю от домашних заданий по 3-4 раза. И я сами выбираю, какое задание выполнять, какое не выполнять. И кажу, что, слушай, ну, у тебя же есть некие хибы. Тебе ж будзе чым заняцца ў гэты час, калі вось табе статыстычны такі вось ёсць аналіз на тое, што там дзіця павінна выконваць з 5 класа там 2 гадзіны ўрокі, да, 10 гадзіну 20, там я ніколі нават не глядзела гэтую інфармацыю, мне яна не дужа цікава была, хаця павінна як настаўнік. Але вось калі ў яго ўсё класна сёння атрымалася на маім уроку, ён паспяховы, ён атрымаў высокую адзнаку, а ў гісторыю там трэба рыхтаваць і вялікае паведамленне, то хай ён гэтую гадзіну 20 накіруе туды. І гэта вельмі вучняў стымулюе ў цэлым вось гэты атрымаць сертыфікат, вызваленне, дамашнія заданні афіцыйна прынесці бацькам на стол пакласці. Это ж вогуле ранее на зямлі. Таму я ніколі не ставілася да домашніх заданняў як да некага такого важнага аспекту ў навучанні. Гэта першае. Па-другое, сапраўды ГДЗ яно шкодзіць. І, ну, яно зніжае эфектыўнасць, і гэта на сённяшні дзень не актуальна. Таму домашнія заданні можа быць і павінна быць, канешне, калі яно будзе спрыяць развіццю, а не марному марнаванню часу, разумееце. Вось домашнія заданні з падручніка, яно марнуе час. Гэта мой пункт гледжання на гэтую сітуацыю. А які у вас, ну, такі пытанні прыблізна, вось які адсотак у вас тых заданняў, што ёсць у школе і дома праз падручніка, якія праз нешта іншае ідуць? Все залежит от ситуации, все залежит от темы. Я не могу сказать, насколько... Это даже может залежить от моего настроя. И от того, насколько вучни готовы сейчас с этим працевать, насколько они загружены иншими предметами. Я у своих детей проводила такое опытывание, даже видео сдымала на ком того, чи потребно домашнее задание, чи лечите вы его важным, чи насколько оно вплывает в уголе на ваше восприятие школы, на что дети... Я задавала пытанні самым розным вучням, тыя, хто вучыцца на 9-10, і на 3-4, і на 1-2. Ось, то тыя вучні, якія высокамотываваны, з высокімі адзнакамі, яны гаварылі, што нам бы хацелі самім выбіраць, што нам рабіць. Гэта. Мы гатовы выконваць дамашнія заданні, але мы мусім самі рашаць, што нам патрэбна і якое практыкаванне я выканаў. Я б хацеў сам выбраць, да? Ці якое заданне там па літаратуры, ці па гісторыі. Што датычыцца тых вучняў, якія маюць нізкія знакі, яны мне шчыра адказвалі, што яго як не выконваю, так і выконваць не буду. Мне хоць 10, хоць 20, хоць адно прапішыце, не буду яго рабіць, усё. Ну і сярэднякі, якія, скажам так, робяць таму, што трэба, таму, што вось так вось патрэбна, яны ў большасці сваёй не ведалі адказ на гэта пытанне і баяліся нават яго неяк агучваць, бо як гэта так, такое запытацца, ну гэта ж ненармальна, такое вучня запытацца, ці хочаш ты сёння выконваць дамашнія заданні, ці не хочаш. Дзе тут падвох, да? Так, і вось яшчэ я практыкую на сваіх уроках такі момант, калі мне ўвогуле важна, каб дзеці мяне слухалі, асабліва на уроках літаратуры. Гэта не значыць, што ў мяне там тэатр аднаго акцёра ні ў якім разе, але каб дзіця было ў тэме, для мяне гэта вельмі важна. І таму я практыкую ў канцы урока пытанне настаўніку. І калі гэта пытанне крутое, яно мяне зачапіла і, можа, нават падлавіла, і я не ведаю адказу на гэта пытанне, то ты таксама можаш атрымаць сертыфікат. Пытанне ў сэнсе па змесце? Па тэме урока, да. І для іх гэта таксама гульня. І яны ўважліва на ўсе вушы слухаюць, асабліва 5, 6, 7, 8 класы. Для іх
гэта цяжка, гэта сапраўды цяжка задаць пытанне па тэме, каб яно было цікавым пытанне. Вось апошняе пытанне мне спадабалася вучань 6 класа. Запытаўся пра слова летась. Што азначае гэта слова летась? І пытанні былі, а калі летась гэта у мінулым годзе, то як будзе ў гэтым годзе і на наступны год? Уявляеце сабе, вучань 6 класа, вось у яго назрэла такое пытанне. Гэта класна, гэта крута, гэта вельмі каштоўна для мяне. Я іх потым запісваю гэтае пытанне. А якія ў вас яшчэ ёсць прыклады такой гульні на уроках, што яшчэ вы робіце, каб ім было цікава, каб яны, ну, утрымлівалі увагу, затрымлівалі? Такая ёсць сістэма, у мяне разнакаляровыя стыкеры і вучні, якія актыўны на уроках, якія шмат працуюць. Я не магу, вось, напрыклад, дзіця дала правільны адказ, я не магу сказаць: "Ой, малачынка, сядай 10". Да, я разумею, што трэба неяк падсумоўваючы павінна быць такая адзнака на уроку. І ў той жа час бывае так, што ён толькі адзін даў адказ, ці два адказы, і я не магу падсумаваць так, каб гэта была дзясятка. Яго вельмі хочацца захвоціць. І я такую сістэму стікераў прыдумала, дзе я проста разнакаляровыя такія вось налепачкі ім раздаю са сваім подпісам, і гэты стікер дабаўляе полбала к рабочаму сшытку. Сшыткі я таксама збіраю вельмі адмыслова, дзякуючы актыўнай ацэнцы. І вось так, вось на выцягваючы прозвішча, да, яны мне здаюць чыткі на праверку, я правяраю там тры апошнія работы, ці чатыры, колькі я лічу патрэбныя, ці найбольш актуальныя для мяне работы, сумую сярэднеарыфметычную, і вось потым гэту колькасць стікераў я дабаўляю, выстаўляю адзнаку ў журнал, гэта дзецям дуже падабаецца, яны гатовыя працаваць, яны вельмі актыўныя, яны мараць атрымаць гэты стікер, распавядаюць пра гэтыя стікеры дома бацькам. Вось гэта такі адзін з цікавых, мабыць, эфектыўных для мяне і для дзяцей эфектыўных прыём. Ёсць яшчэ гісторыя, якая прыйшла з каментароў, што бацькі фарміруюць меркаванне пра настаўнікаў праз росказні сваіх дзяцей. Ці можаце вы, напрыклад, як класны кіраўнік паўплываць на тое, што дзеці прыносяць да бацькоў пра школу, напрыклад? Ведаеце, я як маці магу пра гэта гаварыць. Я ж не ведаю, што прыносяць мае дзеці дадому. Я могу говорить это так вот про свою дитя, и когда она пришла, и у нас там моя учится в 3 классе, и вот там литерально раз некоторый час, и она так само начала говорить, что нечто там ей наставница начала робить не так, то я, по-перше, сделала выгляд, что я этого не почула. Про то, что она нечто начала робить не так, хотя, конечно, то, что она мне рассказывала, мне не сподобалось. І я пастаралася не сфарміраваць, не выдаць ацэнку сваю таго, што я яе выслухала, я яе паспачувала. Я спыталася, што мы з табой можам з гэтага зрабіць, каб такога больш не паўтарылася. Але я не сказала: "Ай-яй-яй, якая ж яна нядобрая". Ну вось тут вельмі важна. І потым гэта сітуацыя забылася, прыйшла, і яна вельмі любіць сваю настаўніцу, вельмі паважае, і яна для яе аўтарытэтна. Для мяне вельмі важна, каб у майго дзіцяці быў аўтарытэтны настаўнік, каб яна верыла гэтаму настаўніку. Для мяне гэта вельмі важна. І цудоўна было б, каб гэта усведамлялі ўсе бацькі, да, што мы людзі, нам можа балець зуб, у нас можа зламацца там абцас, усё што заўгодна з намі можа быць, і мы можам проста вось наляцець сходу і там наламаць дроў. Ці ёсць у вас адмысловы майстар-клас для бацькоў, як з гэтым? Ёсць, так. І гэта класна працуе. І былі такі моманты, што бацькі сыходзілі з такого майстар-класа. Ну, гэта называецца бацькоўскі сходы. Я іх ненавіджу, таму я іх ніколі не праводжу, а праводжу менавіта майстар-класы, дзе мы практычна не гаворым пра дзяцей на бацькоўскіх сходах. Не практычна, мы не гаворым пра дзяцей, мы гаворым пра бацькоў. На бацькоўскіх сходах я гавару пра бацькоў. Я гавару пра нас з імі, як нам узаемадзейнічаць, як ім узаемадзейнічаць са школай, узаемадзейнічаць дома з дзіцем. А канкрэтна пра дзяцей я гавару на індывідуальных сустрэчах з бацькамі. А як вы паспяваеце вось гэтыя індывідуальныя сустрэчы неяк рабіць? Ёсць такія графікі, скажам так, і школа гэта плануе. Вось, і графікі індывідуальных сустрэч, і там па запыце ў бацькоў, ну і месенджеры дазваляюць гэта. І вельмі ўдзячна бацькам сваім за тое, што я магу, ну, напісаць і адмовіць, сказаць: "Зараз не", яны цярпліва чакаюць.
не будуць за патрабаваннем там грукацца ў дзверы, бегчы да дырэктара і казаць: "Вось, настаўніца нам зараз адмовіла". Ну, па-першае, не хлусіць, быць шчырымі, праўдзівымі і казаць, што калі я зараз не магу, то я зараз не магу. Але вось пачакайце тыдзень, і мы абавязкова будзем з вамі пра гэта гаварыць, вырашаць. Ну, калі гэта не такая экстранная сітуацыя, дзе трэба вось канкрэтна ўмяшацца, уключыцца, бо такіх вельмі многа ў школе сітуацыя з дзецьмі, дзе трэба вось непасрэдна рашыць гэты момант. Вось, такое правіла двух хвілін. Калі ты за дзве хвіліны можаш вырашыць гэта пытанне, то лепш вырашы яго зараз. Глядзіце, яшчэ у мяне такое адчуванне, што зараз час такі менеджменту, эфектыўнасці, планаванні, ўсё такое, і дзеці таксама больш прагматычныя, ну, у чымсьці, на мой погляд. Так. І як вы да вось гэтых сучасных прагматычных дзяцей даносіце важнасць таго, што трэба вучыць беларускую мову, на якой, ну, не так шмат хто разгаворвае. Вось ці задаюць яны пытанні, а навошта, да? Як вы ўвогуле з гэтым ходзіце? Вы ведаеце, што вельмі многа дзяржыцца на аўтарытэце настаўніка і павазе да яго. Калі я дэманструю тым, што я размаўляю на беларускай мове ў сваім паўсядзённым жыцці, ў стасунках з роднымі, блізкімі, сябрамі, я дастаткова паспяховы чалавек, і я гэта дэманструю дзецям, то яны мне вераць і разумеюць, што гэта шлях да поспеху. Бо ўсе хочуць, скажам так, быць у гэтым паспяховымі. Ну, у цэлым ніхто не хоча быць там бедным, больным, хворым, там, ну, ёсць такая, ёсць такі жарт на гэтую тэму, да? Што датычыцца вучыць беларускую мову, то тут вось трэба, каб у іх быў такі практычны нейкі выхад, як, напрыклад, з гэтымі бонсцікамі. У нас была з дзяўчынай вельмі класная ідэя па коміксах, яна малявала, вельмі дрэнна ведала мову, і цяжка так было, яна недалюблівала, ёй было цяжка гаварыць. Яна не разумела літаратуру беларускую, а так атрымалася, што я прыйшла да іх працаваць у 10 клас. І вось сядзела Паліна, нічога там не адсвечвала ніяк на уроках. І нешта там все крэмзала сабе ў шытку. І мы з ёй праз коміксы, мы шлях да мовы, мы намалявалі яе шлях да мовы. Гэта атрымалася серыя вельмі крутых коміксаў. Я все думаю, куды б іх так прыстроіць, гэтай комікс. Ось, таму тут сказаць, што трэба, гэтага мала сказаць. Тым больш, што вучні сённяшнія, ведаць, яны на ўсё маюць сваё меркаванне. І яны лічаць патрэбным дэманстраваць сваё меркаванне. Больш таго, іх гэтаму вучаць сацыяльныя сеткі, асабліва калі там ты прагледзіў нейкія відэа, ці яшчэ нешта, ой, стаўце падабайкі, пішыце каментары, нам важны вашы каментары. Дзеці вераць у тое, што ім важны іх каментары. Яны пішуць гэта, разумееце? І яны актыўна гэта дэманструюць. І пры гэтым данесці да вучняў, што насамрэч важна веды, а не меркаванні вашы. Вось праблема сённяшняга пакалення і мая ў тым ліку ў рабоце з імі, ў тым, што яны на ўсё маюць сваё меркаванне і не маюць ведаў. Як гэта перавярнуць? Вось гэта вялікая праблема сёння. Што бы як зрабіць так, каб яны рабілі высновы на падставе ведаў, да? Так, так. А яны дзесьці там нешта пачулі, дзесьці нешта прачыталі і лічаць сябе такімі адмысловымі ўжо спецыялістамі там у нейкай галіне, разумееце, бо ім тут дык усё ж проста. Падмена паняцця адбылася вельмі істотна. Усё проста. Пішы каментарый, нам важны твой каментарый, купі гэты шампунь, ты будзеш каралева. Ну, гэта... А вы неяк падразаеце крылы ў гэтым сэнсе, калі вельмі такое самамеркаванне высокае, але ведаю няма, вы нешта робіце з гэтым? Ну, я тут акунаю галавою ў халодную ваду, скажам так. Падразаю крылы, гэта вельмі мякка сказана. Я пускаю на зямлю, паказваю больш-менш такую рэальную сітуацыю, на што прыходзіць такая фрустрацыя у дзіцяці, падлеткавым узросце асабліва. І перасэнсаванне таго, што гэта сапраўды так, адмаўленне сітуацыі, потым слова ўдзячнасці з далейшым ростам. Былі такія моманты, пра гэта можна асобна таксама распавядаць. Гэта былі моманты, мы звязаны з навучаннем на курсе медыаэдукацыі, калі ў гэтым пачала разбірацца сама і паглыбляць у гэта дзяцей. І вось было некалькі такіх момантаў, калі я распавядала дзецям пра тое, што вы адбываеце вось гэта падмена паняццяў і... Былі такія моманты, яны працягваюцца, але дзеці мае зараз вельмі дасведчаныя, нават больш дасведчаныя, чым бацькі. А вось пра мову мы крыху паразмаўлялі, а вось літаратура. Ёсць часам такое меркаванне, што беларуская літаратура, як яна ёсць у школьных падручніках, яна хутчэй пра такі пра сялянскі побыт і пра тыя праблемы, якія не занадта цікавяць падлетку ці больш малых вучняў. Як з гэтым абыходзіцца? Вы ведаеце, што праблема ў тым, што дзеці, у прынцыпе, не ўмеюць чытаць па-беларуску.
І на самой справе треба вучить читать детей. И это треба вучить, этому треба вучить с нараджения. С чего треба починать? Цудовно, коли б мать ведала хотя бы одну-две колыханки белорусскомовные. Цудовно, коли б фольклор у выгляде самых простых, примитивных загадок, забавлянок, приказок и примовок уваходил натурально у життю дитяти. Цудовно, коли б гэта была вусная народная творчасць у выглядзе казак ужо у малодшы школьным узросце. І ну, вось гэты код ён жа спрацуе, яно недзе шчокне. У гэты момант, калі дзіця пачне гэта успрымаць натуральна і вельмі арганічна, і само сабе скажа, так я ж гэта ўсё ведаю. Я просто крыху забыўся пра гэта. Але гэта ўжо дзесьці было там, але я просто вось прызабыў крышачку. І калі дзіця умее чытаць па-беларуску, я ў тым сэнсе не што яно правільна вымаўляе словы, там акцэнталагічныя, арфаэпічныя нормы, хуткасць чытання ў якім разе. Калі адбываецца ўсведамленне дзіцяці вось у гэтай беларускамоўнай літаратуры, яшчэ з дзіцячага садка, з пачатковай школы, то чытаць можна што заўгодна, і нават школьныя падручнікі. Мне дуже не хватае беларускамоўных энцыклапедый. Мне не хапае гэтых энцыклапедый для дашкольнага ўзросту. Мне не хапае гэтых энцыклапедый для малодшага школьнага ўзросту. Якасных, толковых, такіх накшталт, як расійскія энцыклапедыі. І у дзяцей у гэтым ёсць, дарэчы, патрэба. Вельмі многа дзяцей насамрэч любіць чытаць, але просто не ўмеюць гэта рабіць правільна. І вучыць іх правільна чытаць па-беларуску, гэта таксама важна. І тут вялікая роля належыць сям'і. Сям'і і ну, настаўнік ўжо беларускай літаратуры, калі ён бярэ дзяцей у пятым класе, ці настаўнік пачатковай школы, калі ён прымае дзетак у першым класе. Ну, гэта не пасільная ноша, разумееце, аднаму чалавеку зрабіць так, каб дзіця любіла чытаць на беларускай мове. Одному это не зрабіць. Каб увогуле любіла чытаць, мне падаецца, тут яшчэ такая гісторыя. А глядзіце, калі мы бярем праграму для сярэдняй школы беларускай літаратуры, ці ёсць нейкія творы, якія б вы хацелі тады дадаць, уключыць, ці нешта, што вам падаецца не вельмі патрэбным? Ведаеце, што я увогуле, калі гаварыць пра праграму па беларускай літаратуры для сярэдняй школы, магчыма, вось для старэйшай школы, да, вось 9, 10, 11 клас, калі там пачынаецца вывучэнне літаратуры, менавіта таким хронологичным аспекте начинается там старажытная літаратура, сярэднявечча, і далей мы растём до сучаснай паэзіі, до сучаснай прозы. Ну, там, ведаеце, такая гонка. І гэта называецца такое ахапіць тое, што ахапіць немагчыма, з улікам колькасці гадзін, якія адводзяцца на вывучэнне літаратуры. І вось калі гонка за аб'ёмам значна ўплывае на якасць. І што б тут вось што б я зрабіла, і калі б мне далі вось такую свабоду, да, то я б прапанавала права выбару вучню. Бо выбар гэта адказнасць. І кажуць, што дзеці не чытаюць, асабліва ў старэйшай школе, альбо чытаюць там скарочаны варыянт, то тут, калі ўжо дзіця зрабіла свой выбар, то яно будзе за яго несці адказнасць і будзе чытаць. Вось тут... Для мяне тут яшчэ такое пытанне, што калі ты даеш права выбару, то гэта апрыоры азначае давер. Давер. Ці давяраеце вы ўсім вучням? Канешне. Усім? Усім. Я давяраю ўсім вучням. І у мяне была такая сітуацыя, калі я арганізавала работу ў групах, гэта быў адкрыты ўрок, і мне кажуць, вы там паставілі аднаму вучню 9, а я вось бачыла, як ён спісваў у свой ліст рабочы. У суседа па парці, вось яны сядзелі ў групах, я вось бачыла, ён спісваў. А вы ім паставілі 9, гэта незаслужаная 9. Ну, я ўжо не стала там расказваць пра тое, што гэты чалавек увогуле ніколі нічога на уроках не робіць. У прынцыпе, заставіць яго нешта рабіць, гэта было дастаткова складана. А тут, уявіце сабе, ён знайшоў дзе, знайшоў як, ён перапісаў гэта, ён гэта агучыў тое, што ён напісаў. Ён быў у тэме, ён працаваў мені 45 хвілін. Так, ён не сам гэту інфармацыю там з падручніка ці з таго навуковага матэрыялу, які я дала, знайшоў, але ён вельмі многа зрабіў. І я лічу, што вось тут яму 9, і ну,
у плане доверу, да, я потом с ним размовляла и запытывала, тебе сподобался тебе урок, и хотел бы ты, как все уроки у нас такие были. И чему, Галуна, чему тебе? И он сказал, потому что вот тут я был успеховым, я отримал высокую отзнаку. Ну и вас про списывание, да, запыталась, ты же у себя там подглядал. Он говорит, ну так. Я говорю, как ты лечишь, ты заслуговываешь этого отзнаку? И он походил несколько дней. И потом подошел и сказал, что не, я походжусь, коли вы мне выправите. Ну, Олег, это уже другая история. Я знаку, конечно, не выправила. Але вот такое обуджение у вачах у дитяти было в этот момент. Быть авансом. Ну, это, мабуть, не столько довер, кольки демонстрацию вы с гэтых чаканю. От дитяти вера, не довер, а вера у яго, то, что он здатный, он здольный, он такий самый, как у все мои вучни. И, пэвно, у нас некий час там не складывалось по пэвных обставинах. Але это не значит, что я тебе не бачу, не чую, не хочу с тобой працаваць. Я вельмі хачу, каб ты мне даў шанец папрацаваць з табой. Разумееце, вось вучань павінен усведамляць, што настаўнік таксама чакае вось гэтага моманту для ўзаемнага ўздзеяння. І многія закрыты настолькі, што як ты каня да вадапоя не вядзі, ты яго ніколі не заставіш напіцца. А то про вучнів чи про наставників, про закритість? Про вучнів. Ось закритість вучнів. Многі вучні просто, ну, грукаються до їх, вони не очинять тобі. Вони не хочуть, ось вони у собі закрилися і не будуть вчитися. І ти не заставиш його вчитися, коли він не хоче. Що б ти не зробив? І ось готовність наставника, демонстрація наставника, да? Ось гэты довір, коли вучень відчуває, що ти йому віриш, що ти йому довіраєш, і він буде розкриватися. Бо вже стільки наставників йому не вірить і не довіряють. Він такий вже негодник. Что? Ну що я буду вже далі? Ну негодник я. Я застануся негодником, я ще тут пару годів посяджу. Дякую. Є питання з чата. Ці знайшли ви можливість надрукувати зараз вже білоруські комікси? І як склався льос? Дівчини ці комікси? Дівчини, певно, є. У дівчини все класно. Вона знайшла себе у професії. Вона білоруськомовна. І це для мене так само вельми важно. Тобто чоловік, який не далі був білоруською мовою. Я знайшла себе у БНТУ, в той осяроді, якої, де вона змогла себе реалізувати, і це був такий крок до мови, я її менавіта. І вона ось тут була поспіховою, вона чула цю ситуацію, поспіху здаліше ось пішло. Комікси не надруковані, ну, мабуть, зараз тут проблема такая, питание авторства, треба с Полиной мне знову же, и она зараз на четвертом курсе, мабуть, знову же с ней, с это питание подумать, или это Мара живе, про это комиксы, и они такие колерах таких прихожих. Я, кажется, их часом бачила в интернете, там у публикации, махчима надрукованная, так, это так, уже так. Не такая не самая великая мета. У нас еще есть такое традиционное питание, вось, коли б вы были министеркой адукации, то какие три речи вы изменили, зробили, чтобы это было? Видите, это такое питание, за разраду, коли б я вам дала в руки зараз чаровную палочку, и чтобы с этого отбылось. Ну, скажу так, что николи, мабуть, я не смогла бы на себе взять такую ношу отказности, как Министерство адукации и так далее, по разных причинах. Але что треба менять, ведаю докладно. По-перше, треба менять саму работу наставника у плане психичного здоровья человека. Треба створать у школах осяроддзе и уводить кадровую одинку, якая будет за это отказывать. Это вельми важно. Это на сегодняшний день вельми серьезная проблема. І може тоді бути менш наставників, які сходять зі школи, і менш конфліктних ситуацій, тому що треба некий такий ось момент релаксації і відчування, і спокою, і знаходження себе у певній ситуації, у певних обставинах. Тому питання психологічного здоров'я наставників – це вельми важливо, вельми істотно, бо здоровий психічний наставник – це основа усіх цієї піраміди, яка рухається до самої вершини. Это первое. Другое – это право выбора и отказности за этот выбор. Право доверу до наставников. Насколько мы можем отпустить это, доверять, не контролировать, а коли контролировать, то каким чином. Ну и по-третье, это такие, мабуть, методичные
десант, який б, скажімо так, ось у нас неяка там школа, яка, ну, ось саме-саме там по всіх показчиках, по всіх критеріях, у самому низькому рейтингу знаходиться, то повинна бути така група людей, такі санітари педагогічні, розумієте, які будуть помагать, подтримливать, навучать, наводить порядок и так далее, ну, потом транслировать этот опыт. И это была, конечно, такая уникальная в этом плане ситуация. Вот какие методичные темы вас сейчас цікавят? Что у вас на порядку дня сейчас с профессийных историй? Методичные темы не совсем зрозуміло в плане, як наставника белорусской мовы литературы, там, як наставника цалком. Які методичні теми? Гэта супраця з наставниками. Для мене гэта вельмі-вельмі важна, каб наставники змаглі ўзаємадзейнічаць паміж сабою, дзяліцца сваім вопытам. І я вельмі часта аднамеснікаў дырэктара чула такое, што вось там ёсць Ульівановна, приходит до нас там молодые специалисты, кто я... Сходите да я на уроки. Сходите, вот поглядите, как я на працую, сходите да я на уроки, вам будет корыстно. А я весь час думала, вот, чему не ходить на уроки до тех, у кого не отрымливается. Причем приходят вот эти санитары, да, педагогічныя такія, якія дапамогуць, якія не будуць крытыкаваць, не будуць цябе там вучыць і распавядаць табе, што ты тут не так і тут не так, а якія канкрэтна дадуць табе вось інструменты, з якімі ты зможаш гэты працэс наладзіць і будуць табе дапамагаць. Вось гэта, канешне, такая... Я разумею, што гэта ўсё утопія. Это идеалистичная картина такая. Это працует, это працует. Есть один в моей голове, и я весь час это прокручиваю, как бы это реализовать, бо страх вот это человечий перед тем, как вогулю, ведаете, когда наставник признает проблему, что у него есть проблема, это уже 80% того, что он находится у правильном накеронку. Бо у наставницким осяроддзе вельмі много людей, які знаходзяцца ў стане неусвядомленай некампетентнасці. І перайсці ў стан усвядомленай некампетентнасці – гэта дуже балюча. Гэта будзе суправаджацца фрустрацыяй, ломкай. І потым гэта народзіцца, канешне, і будзе такая аднаўленне ва ўсіх працэсах. Але гэта цяжка, і гэта балюча. І вось тут трэба як раз такі чалавек, кадравая адзінка, якая будзе клапаціцца пра псіхалагічнае здароўе настаўнікаў. Гэта павінна быць абавязкова, і гэта павінна быць пастаянна. І тады толькі можна ўжо наладжваць любыя там змены і рухі. А ўвогуле, што датычыцца рэформаў у адукацыі, то мне ведаеце, што здаецца, чым менш іх, тым лепш. Бо пакуль там прынялі рашэнне, і яно даходзіць, урэшце-рэшце пачынае працаваць па накатанай, рашэнне ўжо мяняецца. Ну и так просто не поспеваешь. Реформа снизу и реформа сверху. Угу. Я про верхние реформы. У нас уже амаль не засталося часу, и зараз все еще студень, початок года. Максим, у вас есть некие пожадания, яким бы вы хотели бачить вот этот 2021 год у своим житті, у житті інших наставников? Ведаеце, што не магу нават зараз прагназаваць і сканцэнтраваць у сабе такое пажаданне, якое б зайшло для ўсіх і для кожнага. Адзіна, што хачу сказаць, гэта гармонія ўсім нам, каб мы знайшлі сябе ў сваёй працы і знайшлі сябе ў тым месцы, ў той сацыяльнай ролі, якую зараз на нас усклалі. І апраўдалі надзеі, ускладзеныя на настаўніцтва зараз у 21 годзе. Гэтага вельмі хочацца, а для гэтага патрэбна сур'ёзная моц і праца, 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 бясконцая праца над сабою і няспынны рух самаразвіцця. Таму гармоніі для таго, каб хапала энергіі на далейшае развіццё. Не спыняцца ні ў якім разе, як бы цяжка ні было, не разворачиваться назад, не сдаваться, не сыходить, як бы тяжко ни было. Дякую, Юлія, за цікавую розмову и до встречи в неким іншим методичний простор, в неким іншим. Великий дякую вам, мне было приємно. Взаємно.